Рукі ворагаў маіх, Пане, булоўстаны супроць мяне і лжывыя сведкі, і тых, хто дыхае гневам. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Аўторак Вялікага тыдня. Сёння ў літургіі слова Хрыстос не толькі апосталам, не толькі ім, найбліжэйшым сваім вучням зверне ўвагу, але зверне таксама кожнаму з нас, паказваючы, што без Яго, без Хрыста мы слабыя і грэшныя. Падчас гэтай Эўхарыстыі сёння асаблівым чынам хочу маліцца у тых інтэнцыях, у той інтэнцыі, якую замовілі людзі Богу вядомыя. Таксама падчас гэтай святой імшы будзем маліцца за айца Гжэгажа з Чаўсаў, які сёння адзначае дзень свайго нараджэння, 50 гадоў. Жадаем Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння на мове Касцёла, гэта значыць на мове лацінскай. Miserere nostri Domine, quia peccavimus tibi, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimittis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, дапамажы нам так удзельнічаць у сакрамантах мукі Пана, каб мы маглі атрымаць Тваё прабачэнне. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі прарока Ісаіі. Слухайце мяне, выспы, прыслухайцеся вы, далёкія народы. Пан паклікаў мяне з улоння маці, з нутра яе назваў маё імя. Зрабіў вусны мае, як востры меч, схаваў мяне ў цені сваёй рукі, зрабіў мяне выбранай стралой, схаваў мяне ў сваім калчане і сказаў мне: «Ты слуга мой, Ізраіль, у табе я праслаўлюся». А я адказаў: «Дарэмна я намагаўся, марна і на пустое страціў сваю сілу. Але закон мой у Пана, і ўзнагарода мая у Бога майго». А цяпер скажа Пан, які стварыў мяне аж ад улоння маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраіль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Я сказаў: «Таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраіля. Я зрабіў цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула ажно да краю зямлі». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. На Цябе, Пане, спадзяюся, няхай не буду асаромлены навекі. Вызвалі мяне паводле Тваёй справядлівасці. Схілі да мяне сваё вуха і ўратуй мяне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Будзь мне скалою прыстанішча, дзе я мог бы заўсёды схавацца. Ты загадаў уратаваць мяне, бо Ты скала мая і мая цвярдыня. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Божа мой, вызвалі мяне з рук бязбожнага, бо Ты мая надзея, Божа мой, Пане. Ты спадзяванне маё з маладосці маёй. На Цябе абапіраюся я ад лоння. З лоння маці Ты вывеў мяне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваю справядлівасць. Кожны дзень Тваё збаўленне, бо межаў яго не ведаю. Божа, Ты вучыў мяне з маладосці маёй, і дагэтуль я цуды Твае абвяшчаю. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Вітай, Валадару наш, паслухмяны волі Айца. Як ціхае ягнятка, Ты пакорна згаджаешся на смерць. Хвала Табе, Валадар вякоў. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус быў са сваімі вучнямі, моцна ўзрушыўся і засведчыў, кажучы: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, што адзін з вас мяне выдасць». Вучні глядзелі адзін на аднаго, не ведаючы, пра каго ён кажа. Быў адзін з вучняў ягоных, якога любіў Езус і які спачываў на грудзях Езуса. Яму і кіўнуў Сымон Пётр, каб ён даведаўся, хто гэта можа быць, пра каго ён кажа. Той жа прыпаў да грудзей Езуса і спытаў: «Пане, хто гэта?» Езус адказаў: «Той, каму я намачу і падам кавалак хлеба». І намачыў кавалак і падаў яго Юдзе Сымонаву Іскарыёту. І пасля спажыцця кавалка увайшоў у яго д'ябал. І Езус сказаў яму: «Што робіш, рабі хутчэй». Але ніхто з тых, хто быў за сталом, не зразумеў, чаму ён так сказаў яму. Паколькі Юда меў каліту з грашыма, то некаторыя думалі, што Езус сказаў яму: «Купі, што нам трэба на свята», альбо каб даў што-небудзь убогім. А ён, спажыўшы кавалак, адразу выйшаў. А была ноч. Калі ён выйшаў, Езус сказаў: «Цяпер услаўлены Сын Бог чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, і хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі, будзеце шукаць мяне. Але як сказаў юдэям, так і вам кажу цяпер: Куды я іду, вы пайсці не можаце». Кажа яму Сымон Пётр: «Пане, куды ты ідзеш?» Адказаў яму Езус: «Куды я іду, ты не можаш цяпер пайсці за мною, але пойдзеш за мною пасля». Сказаў яму Пётр: «Пане, чаму я не магу цяпер пайсці за табою? Жыццё сваё аддам за цябе». Адказаў яму Езус: «Жыццё сваё аддасі за мяне? Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не праспявае, як ты тройчы адрэчэшся ад мяне». Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Калі мы слухаем гэтае Евангелие сённяшняга дня, заўсёды узнікае такая думка пралятае. Ну як жа гэты Пётр? Чаму ён такі лёгкадумны, чаму ён так кідаецца словамі, можна сказаць, рве гэтую кашулю ў сабе на грудзях? Чаму ён такі вось гарачы, эмацыянальны, а ў той жа час менавіта ён гэта той, які тройчы адрокся ад нашага Збавіцеля? Калі паглядзім на наше жыццё, як жа часта мы менавіта паступаем так, як Пётр. Б'ём сябе ў грудзі, кажам: «Я веруючы чалавек, я хрысціянін, я вучань Хрыста, я веру ў Бога». Але тады, калі прыходзяць праблемы, няшчасці, клопаты, мы, як жа часта, асабліва тады, калі у нас у жыцці таксама ўсё добра, як жа часта, на жаль, мы забываемся пра яго. Адракаемся, робім выгляд так, як апостол Пётр, тады, калі мы чыталі ў нядзелю пальмовую гэтае разважанне мукі Пана, так як ён пярэчыць: «Я не ведаю яго, не быў, я не з ім». І, дарагія, мы таксама гэта робім. Тады, калі не прызнаёмся, што мы веруючыя людзі. Тады, калі, асабліва тады, калі мы не жывём як веруючыя людзі. Тады, калі мы гэтыя справы духоўныя адкладваем у нейкую такую вельмі добрую скрыню і кладзём на такую вельмі далёкую паліцу, дзе знайсці ўвогуле ўсё вельмі цяжка. «Жыццё сваё аддасі за мяне? Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не праспявае, як ты тройчы адрачэшся ад мяне». Дарагія, гэтая сённяшняя духоўная такая аплявуха Хрыста Пятру, гэта такая аплявуха і для кожнага з нас. Зноў жа, каб мы на гэтым не затрымаліся. Бо Пётр пасля, тады, калі заспявае гэты певень, ён заплача. І ў яго жыцці адбудзецца навяртанне, вяртанне да Бога. Дай Божа, каб так сталася і ў жыцці кожнага з нас. Наш Бог міласэрны, нягледзячы на нашыя грахі, запрашае нас да сяброўства з ім. Таму з даверам узнясём да яго нашыя малітвы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб памяталі, што іх спрадвечная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каму даручана ўлада, каб яны імкнуліся да прагрэсу чалавецтва. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за сужэнцаў, якія перажываюць крызіс ва ўзаемаадносінах, каб імкнуліся да паразумлення у духу любові і пакою. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб яны атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашу супольнасць, каб удзел у Эўхарыстыі умацаваў нашу ўзаемную любоў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за памерлую асобу, у інтэнцыі якой цэлебруецца гэтая найсвяцейшая ахвяра, каб, абмытыя крывёю Хрыста, яны ўвайшлі ў Божае валадарства. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Памолімся за айца Гжэгажа, які сёння перажывае дзень свайго нараджэння, каб нястомна імкнуўся быць верным Хрысту. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Божа, перамяні нас дзеяннем Тваёй ласкі і ўчыні, каб мы, умацаваныя ёю, пераможна супрацьстаялі усялякім спакусам злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у посце Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табой, у духу пакоры і са скрухай у сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Зміцні, Пане, віну маю, і з граху майго ачысці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу ў імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі ласкава, Пане, ахвяру Тваіх верных і ўсіх, каго цяпер ужо ўзмацняеш святымі дарамі. Май ласку давесці да поўнага збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму, годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага ўваскрасення, дні, калі мы ўшаноўваем перамогу Хрыста над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення, праз якую Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя. праслаўляем Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына, які прыйшоў у імя Тваё. У Ім Ты падаеш руку грэшнікам, і Ён з'яўляецца для людзей словам збаўлення і дарогай, якая вядзе нас да сапраўднага спакою. Хоць мы з-за сваіх грахоў аддаліліся ад Цябе, Пане, Ты прывёў нас да паяднання праз смерць Твайго Сына, каб, вярнуўшыся ўрэшце да Цябе, мы любілі адзін аднаго. Складаючы Табе ахвяру Хрыста, якая прынесла нам паяднанне, просім Цябе, спашлі Духа Твайго і асвяці гэтыя дары, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Ён, жадаючы аддаць жыццё дзеля нашага вызвалення, калі спажывалі вячэру, узяў хлеб у свае рукі і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам у той самы вечар узяў келіх благаслаўлення ў рукі свае і, праслаўляючы Тваю міласэрнасць, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, які пакінуў нам задатак сваёй любові, складаем Табе, Божа, найсвяцейшую ахвяру, у якой Ты даеш нам дасканалае паяднанне. Святы Ойча, пакорна Цябе просім, прымі разам з Тваім Сынам таксама і нас. І ў гэтай збавеннай гасціне дай нам Духа Яго любові, які дапамагае пераадолець усё, што нас раздзяляе і аддаляе ад Цябе. Дух Святы, учыніў Касцёл Твой сярод людзей знакам Тваёй еднасці і прыладаю супакою. Няхай Ён захоўвае нас у еднасці з нашым папам Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі і ўсім народам Тваім. Як Ты сабраў нас зараз за сталом Твайго Сына, так збяры нас са слаўнай Багародзіцай Дзевай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, а таксама братамі нашымі і ўсімі, хто ў прыязнасці Тваёй адышоў з гэтага свету, на гасціну вечнай еднасці, на новым небе і новай зямлі, дзе мы будзем радавацца паўнаце Твайго супакою у Езусе Хрысце, Пану нашым. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі. І захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане. Збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Езу, у сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і душу чыстай захаваць. іншага Адкупіцеля. Душа Хрыстова, асвяці мяне. Цела Хрыстова, збаў мяне. Кроў Хрыстова, напаі мяне. Вада з боку Хрыстова, абмый мяне. Мука Хрыстова, умацуй мяне. О добры Езу, пачуй мяне, у ранах Тваіх схавай мяне. Не дай мне адысці ад Цябе, ад ворага злога барані мяне. У гадзіну смерці маёй пакліч мяне і дай мне прыйсці да Цябе, каб са святымі Тваімі праслаўляць Цябе на вякі вечныя. Амэн. Бог не пашкадаваў уласнага Сына, але аддаў Яго за ўсіх нас. Молімся. Узмоцненыя хлебам, які дае збаўленне, просім Цябе, міласэрны Божа, учыні, каб праз сакрамант, якім Ты насычаеш нас на зямлі, мы атрымалі ўдзел у вечным жыцці, у Валадарстве Нябесным, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы, за магчымасць разам праслаўляць Бога. Здароўя вам, вашым родным, блізкім. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Схіліце вашы галовы на благаслаўленне. Міласэрны Божа, ачысці народ, Табе падданы, ад бруду старых заганаў і адары яго нанова чысцінёю святасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князе войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн.